На галоўнай вуліцы Брэста пунцовай ветразі. Сёлета традыцыйны парад Ленінскага раёну сабраў каля 700 выпускнікоў. Урачыстым маршам яны ідуць у гарадскі парк, атрымліваюць пуцёўкі ў дарослае жыццё. Па дарозе бурныя авацыі, захопленыя позіркі, уся ўвага для іх. На чырвонай сцежцы лепшыя з лепшых. 36 юнакоў і дзяўчат сталі залатымі медалістамі. Это результат, который говорит о качестве образования. Это результат, который говорит о том, что у ребят есть тот фундамент, который позволит им двигаться вперед. Разнастайнасць сукенак заварожвае. Іх цэнавы дыяпазон вагаецца ад 100 до 700 рублёў. За паслугі цырульніка і візажысту каля 100 рублёў. Кожны хлопец сёння – джентльмен, а кожная дзяўчына – сапраўдная прынцэса. Развітанне з другім домам, са школай, выклікае змешаныя пачуцці. Адначасова і сумна, і радасна пакідаць яе. Я думала, что я буду очень сильно радоваться, когда закончу школу, но в итоге я прихожу сюда и чувствую, что у меня трясутся ноги, и мне очень-очень страшно. Я не хочу расставаться с теми людьми, с которыми я была 11 лет. Мне не верится, что я закончил школу. Мне кажется, что еще в следующем году, в сентябре, я снова приду в школу. Почему грустить? Прошел какой-то этап жизни. Я счастлива, идем дальше, набираемся сил, набираемся успехов, набираемся больше опыта. Только вперед! Кожны чалавек робіць у сваім жыцці першы крок. Першы крок насустрач пяшчотным матуленым рукам, насустрач настаўніку. Першы крок даўжынёю ў 11 год на шляху да ведаў, поспехаў, перамог. Хвалююцца і бацькі, і класныя кіраўнікі. На іх тварах слёзы радасці. Перагорнута адна са старонак жыцця. Наперадзе новае, нязведанае жыццё. Как каждая мама, я очень волнуюсь за будущее своей дочери. Все было каждый день практически одинаково. Она ходила в школу, приходила. А сейчас нас ждет поступление и взрослая жизнь. Чувства, конечно же, зашкаливают. Не хотелось бы расставаться с ними, но что поделаешь. Приходится отправлять их во взрослую жизнь. 140 таленавітых хлопчыкаў і дзяўчынак развіталіся з брэсцкім абласным ліцэем імя Пятра Машэрава і атрымалі пуцёўку ў новае жыццё. Ліцэістам ёсць чым ганарыцца. Тут 18 залатых і 2 сярэбраных медалістаў. 75% вучняў 2 гады жылі ў далечыні ад роднага дома. Гэта наносіць адбітак на іх характары, кажуць педагогі. Они становятся немножко старше, самостоятельнее, приобретают навыки самостоятельной взрослой жизни. Они очень сплачиваются в хороший дружный коллектив, обучаясь в лицее, помогают друг другу. И, конечно, во взрослый мир мы их выпускаем уже во всеоружии, вооружив их и знаниями, и какими-то бытовыми навыками. Прощайте, покорят вам большие моря. Яшчэ трошкі, і сум расстання зменяць іншыя эмоцыі. Новыя шляхі, поспехі і адкрыцці чакаюць іх. Дзіяна Мішчук, Юрый Плінда, тэлерадыёкампанія «Брэст».